Вітаю, студыі Зміцер Лукашукі. Як звычайна, мы абмяркоўваем падзею Беларусі і за яе межамі і абмяркоўваць апошнія навіны, рабіць прагнозы і аналіз. Мы зараз будзем з палітычным аналітыкам Валерыем Карбалевічам. Добрый дзень, спадар Валерый. Добрый дзень. Дзякуй, што завіталі да нас на эфір. І нягледзячы на тое, што ёсць досыць актуальных толькі навінаў, якія з'явіліся, але давайте трошечку на дзень-два назад. Мне просто цікава ваше меркаванне і бачанне, тым больш што вы нават адпаведны артыкул з гэтай нагоды написали. Дарэчы, я перш чым мы пачнем размову, адразу звяртаюся да ўсіх і раю ўсім подпісацца на телеграм-канал спадара Валерыя Карбалевіча. Ну і безумоўна сачыць за яго матэрыяламі, якія з'яўляюцца на радыё Свабода. Такім чынам подписывайтеся, сачыце за аналізам, які з вами дзеліцца Валерый Карбалевич. Ну і безумоўна не забывайцеся про YouTube канал Еўрарада, калі для вас это бяспечна. Подписывайтеся, націскайце на званочак, расширвайце і задавайце свае пытанні. Так вось, спадар Валеры, незразумелая сітуацыя з нашим агульным знаёмым, правда, у мяне не віртуальным, сустракаліся нават неяк, з Суздальцевым, так званым палітолагам, які быў з даўніх часоў ворагам Лукашэнкі, быў нават унесены у спісы экстрэмістаў і яго тэлеграм-каналу экстрэмісцкія матэрыялы і гэтак далей, але з расійскім пашпартам, які жыве ў Маскве, працаваў да апошняга часу у расійскай ВНУ, і раптам з'явілася інфармацыя пра яго затрыманне. Протым яе зняпраўдзілі гэтую інфармацыю. Але што не так у гэтай сітуацыі і чым яна адметная, на ваш погляд? Ну, сапраўды сітуацыя до конца незразумелая. Хаця фактычна ўсе вядучыя рэсурсы інфармацыйныя Расіі гэтую інфармацыю паведамілі, што ён быў нібыта затрыманы. Ну і самі адказы Андрэя на пытанні, што там не так, што з ім адбываецца, такія вельмі непэўныя. І вот ягоная фраза, што не важна, што там было учора-пазаўчора, галоўна, што цяпер я на свабодзе. То бок, ўсё ж такі нешта было. І тут цікава тое, што ўжо шмат гадоў беларускія дзяржаўныя медыі абвінавачваюць Суздальцева, што ён нібыта працаваў, ці то працуе на расійскія спецслужбы. Ці то ФСБ, ці то ГРУ, ці яшчэ нешта. Ну і вот чалавек, які працаваў нібыта на расійскія спецслужбы, быў затрыманы, мусіць, тымі самымі спецслужбы. І гэта цікавы парадокс. Ну, але гэта такія дэталі не вельмі важныя. Важна тое, што зараз адбываецца такая синхронізацыя ў рэпрэсіях. І цяпер па запыту беларускіх спецслужб, беларускіх уладаў у Расіі могуць пераследаваць грамадзян Расіі за тое, што яны, скажем так, крытычна ацэньваюць дзейнасць беларускага палітычнага кіраўніцтва і найперш Александра Лукашэнка. Вось гэта новы паварот, гэта цікавы паварот, і гэта азначае, што у межах так званай саюзнай дзяржавы цяпер патрэбна аднолькава любіць і Владимира Путина, і Александра Лукашэнку. Калі ты любіш аднаго, але не любіш другого, гэта ўжо крамола. І это не просто крамола, за гэта могуць элементарна пакараць. І вось якраз кейс Суздальцева сведчыць пра тое, што адбыўся вось такі паварот. І сёння мы можам казаць, што паміж рэжымамі Александра Лукашенко і Владимира Путина існуе такая цесная сувязь, такое цеснае супрацоўніцтва, што нельга кранаць ні аднаго з іх, каб не быць пакараным. Гэта пры тым, што у Расіі заўсёды хапала крытыкаў палітыкі Александра Лукашэнкі, прычым з розных бакоў, і з ліберальнага боку, і з боку расійскіх шавіністаў, што недастаткова
пророссийский и так далее. Ну, а теперь, ну, и как раз с такой позиции критиковал Лукашенко и Суздальцев. Ну, а теперь выглядает, что это заборонено. И это, ну, такая важная веха на шляху, как бы, больш цеснага збліжэння двух рэжымаў з аднаго боку, а з іншага боку як бы эвалюцыю да таталітарнай сістэмы, што цяпер нават прыхільнікі і заўзятары рэжымаў павінны дзейнічаць строга ў рамках той лініі, якую праводзяць улады. Любое адхіленне гэта ўжо крамола, ну і як бы вот спроба любой крытыкі нават з пазіцыі саміх уладаў, ну, выглядае як парушэнне правілаў з усімі наступствамі. Атрымліваецца, што неважна, што ты сам любіш Пуціна, падтрымліваеш яго, што ты імперец расійскі, неважна, што ты крытыкуеш Лукашэнку менавіта за тое, што ён вельмі павольна, ну как бы ідзе шляхам, на які яго паставіў Крэмль, союзная інтэграцыя, паглыблення інтэграцыі дзвюх саюзных рэспублік нібыта. Тут, але гэта не аргумент. То есть атрымліваецца, што гэта не ратуе цябе, калі ты крытыкуеш Лукашэнку, то ўсе вот гэтыя твае заслугі, яны ануліруюцца. Ну так, цікавы паварот. То бок крытыкаваць Лукашэнку за тое, што ён адмаўляецца уступаць у вайну на баку Расіі супраць Украіны, ну, сёння атрымоўваецца ў Расіі гэта крамола. Бо нема, скажем так, такой офіцыйнай лініі, нема такой офіцыйнай крытыкі Лукашэнкі з боку Крамля. Адхіляцца ад гэтай лініі немагчыма ні ў той, ні ў іншы бок. Нават калі глядзець на эту сітуацыю ў бок больш пракрамлёўскі. То бок нельга быць больш пракрамлёўскім сёння ў Расіі, чым сам Владимир Путин. Вось у чым як бы праблема. Ага, ну то есть это як кшталту у Беларусі нельга быць большым прыхільнікам рускага свету, чым Лукашенко, вот так там тут таксама так працуе. Ну, прыкладна так. Але глядзіце, спадар Валерый, ўсё ж таки апошнім часам, ну, была такая інфармацыя колькі месяцаў таму, што ну, Суздальцеву намекнули, каб ён спыніў свае допісы ў сваім тэлеграм-канале, і ён спыніў свае допісы. Калі казаць пра пэўнае пакаранне за ну там нейкія памылкі ў следаванні курсу партыі з Крамля, то яго звольнілі з вышэйшай школы эканомікі, дзе ён выкладаў. І атрымліваецца, ён ужо пакараны нібыта звальненнем, ён нічога не піша, і цяпер вось праз колькі месяцаў, ну уявім сабе, што сапраўды яго затрымлівалі. Чаму? Для чаго? Навошта? Сядзіць чалавек як мыш пад венікам. Ну, ведаеце, я так разумею, што бюрократычная машына, яна працуе вельмі павольна. Пакуль з Беларусі прыйшоў запыт, пакуль з Беларусі прыйшло паведамленне, што яго абвесцілі ў вышук, пакуль гэты вышук не прадубляваны быў расійскімі федэральнымі органамі. Ось, ну вось толькі цяпер дайшла, што называецца, дайшлі рукі, дайшла справа да практычнага як бы прымянення. Ну і з іншага боку, ўсё ж такі яго за краты не пасадзілі, ён на свабодзе. Магчыма, чалавека проста папярэдзілі, што вось ёсць чырвоныя лініі, за якія ты пераходзіць не мусіш, хаця ён, здаецца, ўжо за іх і не пераходзіць. То на всякі выпадак. Ну, прыкладна тое самае, што ў Беларусі адбылося з вядомай Мерсалімавай, да? Пасадзілі яе на 2 сутак, выпусцілі, ну і як бы чалавек павінен разумець далей. То бок яе не пасадзілі як палізняволеную на гады там і так далей, а так трохі прыстрашылі. І калі чалавек не зразумее, ну тады лёс стралкова чакае.
Вось, дарэчы, про лёс. А як толькі з'явілася гэтая інфармацыя і як толькі з'явілася, што затрыманне было по прад'яве, назовем это так, з беларускага боку, што ён у спісах быў унесены лукашэнкаўскімі службамі адпаведнымі, узнікла пытанне: ну добра, вот яго затрымалі, і што далей? Яго ж не могуць судзіць у России по беларускім заканадаўстве, а дэпартаваць яго для суда ў Беларусь, на якой падставе ён грамадзянін России з расійскім пашпартам. То есть вот узнікала пытанне, нават калі затрымалі, і што? Вот як далей дзейнічаць? Гэта калізія нейкім чынам вырашана, у сэнсе ёсць нейкія механізмы, што рабіць далей? Я так разумею, что у России сёння ситуация таксама, як і ў Беларусі, якую можна выразіць фразай часам не да закону. Таму, калі б захацелі пасадзіць, то в прынцыпе знайшлі б артыкул нейкі расійскага крымінальнага кодексу, за дапамогай якога можна было караць. Цяпер у России караюць, скажем, вот учора, здаецца, з'явілася інфармацыя за інтэрв'ю на вуліцы Радыё Свабода, якая аб'яўлена, так сказать, таксама замежным агентам ці яшчэ нешта. Таму прыдумаць можна што заўгодна. Я б тут не звяртаў увагу асабліва на этой юрыдычнай акалічнасці. Тут главная палітычная пазіцыя. Тут можна ўзгадаць яшчэ кейс Анжэлікі Агурбаш. Таксама ж яе беларускія ўлады бэсцілі, і нават нейкія там, здаецца, і крымінальны пераслед спрабавалі. Але Агурбаш хутка пераарыентавалася, і цяпер яна падтрымлівае позицию России у яе, так сказать, войне супраць Захаду и супраць Украины. И все, як бы на гэтым прэтэнзіі з беларускага боку нібыта і спыніліся. Як жа ж спыніліся? Вы не бачылі, як там рвала у прапагандыстаў, калі яны ўбачылі днямі сюжэт по расійскім тэлебачанні, дзе показалі Агурбаш, якая выступала на нейкім там таксама прапагандысцкім канцэрце, там за СВО ці там што-нибудь такое, але гэта не важно. Галоўнае ж Агурбаш, якая пакрыўдзіла Лукашэнку, рэжым, шубы нейкія там украла нібыта, і гэтым, відаць, таксама пакрыўдзіла. І вот все, так же ж іх тут рвала, бедных. З іншага боку, яе ж у кайданках не прывезлі ў Мінск на суд. Это з іншага боку. А яшчэ тут важна, мусіць, для России, хто выказвае прэтэнзіі. Калі прэтэнзіі выказвае афіцыйная ўлада, калі прэтэнзіі выказвае некія, так сказаць, органы ўлады, спецслужбы, адна справа. А калі прапагандысты, ведаеце, это уже іншая справа. У іх пэўна ёсць, так сказаць, пэўная свабода, я не ведаю, ці можна так сказаць. Беларускі МЗС заняў нейтральную пазіцыю наконт там канфлікту Ірана і Ізраіля, а прапагандысты падтрымалі Іран. Вот як бы плюралізм беларускі. Да. Это самое, адпаведныя службы прынялі, потым Міністэрства обороны прыняла этого госціка дарагога, намесніка міністра обороны Ірана. Таксама ўсё нормально. Давайте яшчэ про одно. Вось набліжаецца першая сустрэча, першае пасяджэнне новапрызначанага складу так званага ўсебеларускага народнага сходу. Паводле інфармацыі адтуль, ахоўваць гэтае пасяджэнне будуць звыш 3000 сілавікоў. Это значыцца па 3 як мінімум на кожнага дэлегата гэтага сходу. А плюс яшчэ будуць сапёры, а плюс яшчэ будуць перахопнікі БПЛА. Хто збіраецца атакаваць і знішчыць гэтых вось лепшых людзей беларускага грамадства, як там у «Забіць дракона», лепшыя людзі нашага горада.
хто ад каго яны збіраюцца бараніцца? Ну, ведаеце, гэта канцэпцыя мадэлі крэпасці ва влозе, даведзеная да лагічнага канца. А беларускія ўлады ўвесь час нагняталі напружанне вакол адзінага дня галасавання, якое было у лютым. Таксама і Лукашенко, і ўсе афіцыйныя асобы, асабліва кіраўнікі сілавых ведомстваў таксама казалі, што вось яны там за мяжой, гэтыя збеглыя, гэтыя ворагі, ну а таксама і краіны НАТО збіраюцца неяк дэстабілізаваць сітуацыю менавіта ў момант выбараў. І таму таксама ахоўвалі вось гэтыя выбарчыя участкі, збіраліся нейтралізаваць напад з паветра на выбарчыя участкі, я так разумею. Вось. І таксама было вялізнае напружанне, хаця ніякіх прыкметаў таго, што хтось там збіраўся дэстабілізаваць, не было ні аднаго прыкладу, здаецца. Вось. Ну, тым не менш, усе сілавыя структуры стаялі на вушах. Ну, тое самае і цяпер. Тут цяжка аддзяліць, скажем, сапраўдныя страхі ўладаў, якія, магчыма, сапраўдна вераць у тое, што нехта там за мяжою, што весь захад стаіць зараз і рыхтуецца, так сказать, неяк парушыць вось правядзенне гэтага сходу. Ці гэта просто ну, такая прапагандысцкая накачка і больш нічога. Мне падаецца, што тут прысутнічае і тое, другое, і тут такі эфект здараецца, што улады так запужалі грамадства нейкімі ворагамі вонкавымі і ўнутранымі, што самі пачалі ў гэта верыць. Такі эфект існуе у краінах вот, з падобнымі рэжымамі, якія існуюць у Беларусі. Ну, вось таму і такія прапагандысцкія версіі вылучаюцца. Ну, я цалкам дапускаю, што такія танцы з міліцэйскімі бубнамі вакол гэтых дэлегатаў гэтага сходу, яно спародзіць у іх пачуццё значнасці, што яны вось такія нешта з сябе уяўляюць звышзначнае, што іх трэба ахоўваць, таму што ну, на іх значнасць хтосьці хоча там замахнуцца. Але на ваш погляд, ці будзе гэты орган сапраўды з сябе нешта уяўляць? Ці будзе ён нейкае, ну я не ведаю, там рашаючае значэнне мець для новай, можа быць, палітычнай канфігурацыі, якую зараз выбудоўваюць у Беларусі лукашысты? Ну, адказ кароткі, зразумела, не. Але я б тут спачатку першым адказваць на ваше пытанне пра функцыю і ролю сходу. Звярнуў бы увагу вось на што. І сам Лукашенко, і дзяржаўная прапаганда як бы складваюць некія такія завышаныя чаканні на гэты сход. Ну вось сход, вось гэта такое мерапрыемства, гэта вот воля народа, гэта такая, так сказать, непасрэдная наўпроставая дэмакратыя. Вось гэтыя дэлегаты ўжо сабяруцца, вось такія ўжо рашэнні прымуць, што ўжо мы будзем зусім па-іншаму жыць, і ўсе будзе, так сказаць, будзе добра, будуць малочныя рэкі, кісельныя берагі і так далей. Ну, некая частка народа, мусіць, гэта слухае, паглядзіць гэтае мерапрыемства, якое ну, не можа нічым закончыцца, таму што нават у парадку дня нічога там асаблівага няма. Фактычна у парадку дня там, калі вынесці задушкі там некія арганізацыйныя мерапрыемствы, выбары кіраўніцтва, там прыняцце военной доктрины и концепции национальной безопасности. Все. Ну и я думаю, что у шмат людей будет просто расчарование, потому что коли завышенные очакания нагнетаются, а потом не поглядели, и в вынику некая такая показушное мероприемство, яны паціснуць плечамі, скажуць, навошта было, так сказаць, усё гэта падаваць, як некая такая гістарычная падзея. Але пра сам сход. Разумееце,
сам сход як галоўны орган улады па сутнасці па канстытуцыі быў прыдуманы Лукашенко як інструмент транзіта ўлады. Пасля 2020 года і пад ціскам вуліцы і пад ціскам Расіі Лукашенко паабяцаў, што ён будзе сыходзіць. Прычым публічна пра гэта гаварыў. Ну і Усебеларускі народны сход быў такім элементам транзіта, каб Лукашенко, заняўшы пасаду кіраўніка Усебеларускага народнага сходу, кантраляваў усе астатнія органы ўлады, у тым ліку прэзідэнта, якім ён не сабіраўся быць праз нейкі час. Ну і такая мадэль Назарбаева, мадэль Казахстана, калі лідар нібыта сыходзіць, насамрэч і не сыходзіць. Але час прайшоў, Лукашенко сыходзіць перадумаў, а інструмент, які быў закладзены ў Канстытуцыі, ён застаўся. І фактычна атрымоўваецца, што гэты сход стаў некім пятым полам у вазку дзяржаўнай калесніцы, што называецца. Ён нікому не патрэбны, і ўвогуле уявіць, што 1200 чалавек, сабраўшыся на 2 дні у адным зале, могуць кіраваць дзяржавай раз на год, да? Ну, гэта трохі дзіўна, нават калі, так сказаць, вынесе задушкі яго склад, і нават калі б ён хацеў гэта рабіць, то ён проста не ў стане, яго абмежаваныя такія магчымасці. Таму цяпер Лукашенко прыдумвае, як яго прыстроіць, што называецца, і што з ім рабіць. Ну вось, глядзячы па ўсім, Лукашенко зойме пасаду кіраўніка Всебеларускага народнага сходу і адначасова будзе выконваць функцыі прэзідэнта, і зноў збіраецца балатавацца на пасаду прэзідэнта. І такім чынам ягоная ўлада застанецца такой, якой яна і была, але размеркаваная ўжо паміж двумя пасадамі. Таму пакуль Лукашенко пры ўладзе, то ніякага сэнсу, ніякай ролі ў гэтым сходзе няма. Ну, акрамя прапагандысцкай. Але калі Лукашенко некім чынам сыдзе, то гэты орган можа стаць не столькі органам дзяржаўнага кіравання, сколькі некай структурай разбалансавання дзяржаўнага кіравання. Таму што высветліцца, што існуюць некалькі органаў улады. Тут прэзідэнт, тут урад, тут парламент з 2 палатамі, ну і тут яшчэ Всебеларускі народны сход. А тут же яшчэ есть положение у Конституции, что Рада бяспекі перанимае ўладу, калі раптам прэзідэнта заб'ют там, ці некія, так сказаць, іншыя драматычныя падзеі адбудуцца, калі прэзідэнта не стане. Таму, калі сапраўды Лукашенко не стане, то вось тая канструкцыя, якая закладзена ў гэтай канстытуцыі, яна непазбежна прывядзе да канфлікту, штучнаму канфлікту, да крызісу ўлады. І гэта яшчэ раз пацвярджае, што у персаналісцкіх рэжымаў няма механізму транзіту ўлады. Транзіт улады, як правіла, выклікае палітычны крызіс. Ну, што было пацверджана шмат у якіх краінах, ну і я думаю, што Беларусь не будзе выключэння, ну але гэта пакуль не пра сённяшні дзень, таму што Лукашенко пакуль нікуды сыходзіць не збіраецца. Вот гэта прогноз, што ён зойме пасаду старшыні прэзідыума гэтага сходу, ці ўжо нейкія заявы былі, можа я нешта прапусціў? Гэта прогноз, але я думаю, што іншых варыянтаў тут просто быць не можа. Ну, калі праз 2 дня высветліцца, што я памыліўся, ну, значыць, я дрэнны прагназіст.
Ну ведаеце, я сумняюся, дарэчы, что вы дрэнны прагназіст, тым больш что Лукашенко вы добра ведаеце і вывучалі. Дарэчы, вось было пытанне да вас, чалавек сочыць за тым, что вы робіце. Дмітрий Самойлаўскі пытаецца: цікава было б даведацца, ці працуе спадар Карбалевич над працягам кнігі Лукашенко палітычны партрэт? Я працую над аналізам палітычных працэсаў у Беларусі. Ці выльецца гэта ў некую новую кнігу, ну, час пакажа. Дарэчы, а вось мне цікава, як это будзе выглядаць, вось гэтая, ну я не ведаю, скажем так, працэдура зварота да Лукашэнкі, каб ён заняў пасаду старшыні прэзідыума. Я ж думаю, там уже ўсё прадумана. Это будзе, ну, кшталту таго, вот як чалабітныя там цару раней вот ішлі, ці это будзе як на съездзе КПСС, вот як вам это бачыцца? Ну, давайте пачакаем 2 дні. Я не выключаю, что на трибуну выйдзе некая такая, ведаеце, беларуская Валентина Терешкова, як у России, и скажет ад імя всего беларускага народа, что як же мы, так сказать, без вас. Ну, я думаю, что это ўвогуле не так важно, як это процедурно будзе выглядаць. Ну так, вось Алекс Маркін дае нам параду: заўсёды чакаю каментары па розных тэмах ад Валерыя Карбалевича. Запрашайце яго часцей, яго чуюць і слухаюць, у тым ліку моладзь. Дзякуй за цікавага госця. Дзякуй за меркаванне і дзякуй за тое, што далучыліся да нас. Яшчэ раз звяртаюся да ўсіх: подписывайтеся на телеграм-канал спадара Валерыя Карбалевича, сачыце за яго матэрыяламі на радыё Свабода. Ну і безумоўна, подписывайтеся на YouTube канал Еўрарадыё, калі для вас гэта бяспечна, каб не пропусціць наши наступныя сустрэчы са спадаром Валерыем. Спадар Валерый, добра, ладно, хай з гэтымі іхнімі гульнямі у 5-е кола і ўсё астатняе. А давайте тут вот звернемся да жыцця беларусаў за мяжой. Сёння стала вядома, что, ну, дакладней про тое, что 13 спісаў на удзел у выборах у координацыйную раду была пададзена. Стала вядома яшчэ сёння вечарам. Сёння ўжо больш учора вечарам, сёння ўжо раніцай з'явілася больш падрабязная інфармацыя, колькі людзей у гэтых спісах, хто гэты спіс узначальвае і гэтак далей. Нема, праўда, раскладкі па канкрэтных асобах, хто ў спіс уваходзіць. Гэта пакуль яшчэ, ну, как бы па правілах забаронена, бо спісы правяраюцца. Ці здзіўленыя вы, што столькі людзей, як падлічыў Кныровіч, дарэчы, там атрымліваецца 3 і 4 чалавекі на месца, больш конкурс, чым падчас выбараў у так званую палату прадстаўнікоў. А гэта пры тым, што за удзел у выбарах там 15 гадоў не пагражае. Ці нечакана для вас стала такая актыўнасць, і што чакаеце далей ад гэтай структуры, ад гэтых выбараў? Ну, калі б гэтая актыўнасць, скажем так, палітычна актыўнай часткі дыяспоры трансфармавалася ў вялікую актыўнасць падчас галасавання у координацыйную раду, ну, вось гэта было б добра, гэта было бы такі важны паказнік таго, што тыя імпульсы 2020 года яны не загашаны, што яны працягваюць уплываць, і палітычная актыўнасць, палітызацыя людзей, асабліва ў замежжы, яна вялікая. Таму мне падаецца, што тут вельмі важным паказнікам будзе тое, колькі людзей прыняло ўдзел у галасаванні. Вось гэта больш важна, чым колькасць людзей, якая вылучана на гэтыя месцы, на гэтыя пасады. Але я б тут звярнуў увагу вось на што. Сам працэс, самі, скажем,
працэсы і палітычныя працэдуры, якія зараз адбываюцца у палітычных цэнтрах, у палітычных офісах у замежжы. З аднаго боку, гэта добра. Гэта такая, ведаеце, школа дэмакратыі. Няхай сабе ў замежжы, няхай сабе вось у такім не зусім паўнавартасным выглядзе. Вот координаційная рада – это такі протапарламент, парламент выгнанні, по-рознаму можна глядзець. І таму вось тыя спрэчкі вакол выбараў гэтых у самой координаційнай радзе дыскусіі, стварэння партый, стварэння фракцый. Гэта ўсё добра, гэта называецца школа дэмакратыі. Трэба вучыцца, пакуль у самой Беларусі гэта немагчыма. Давайте будзем вучыцца ў замежжы, давайте будзем ствараць некую заканадаўчую базу, некую праграму рэформ будучых. І заўсёды лепш, каб гэтыя праграмы, гэтыя законы, гэта, Канстытуцыя ўжо ёсць, так сказать, праект, былі, чым калі б іх не было. Але я бачу тут праблему перасцярогу. Каб не загуляцца ў гэтыя гульні, каб людзі, якія ўдзельнічаюць у гэтых працэсах, разумелі, што гэта не зусім сапраўдная палітыка. Што усе гэтыя працэсы, яны мала ўплываюць на тое, што адбываецца ў самой Беларусі. І тут мне бачыцца, існуе тая ж праблема, якая існавала у тытульнай апазіцыі беларускай да 2020 года. Там таксама была такая палітычныя гульні, там ствараліся кааліцыі, аб'яднанні, расколы, шукалі адзінага кандыдата, стваралі кааліцыі напярэдадні там парламенцкіх выбараў. Это была такая цікавая гульня для гэтых людзей, якія ва ўсім гэтым удзельнічалі. Але гэта была як бы гульня ў гетта. Гэта мала ўплывала на рэальныя працэсы ў самім беларускім грамадстве. І, як паказаў 2020 год, рэальныя працэсы пайшлі міма тых сцэнароў, якія вылучала тытульная апазіцыя. Вось я баюся паўтарэння гэтага працэсу. Я асцерагаюся, каб вось гэтая палітыка у межах вось гэтых эмігранцкіх цэнтраў і структур не выцесніла сапраўдную палітыку, якая сапраўды ўплывае на ўнутрыпалітычныя працэсы Беларусі. Вот такая перасцярога, мне думаецца, існуе і трэба пастаянна мець на ўвазе. Спадар Валер, у арсенале дэмакратычных сілаў ёсць вось гэта, што вы назвалі сапраўдная палітыка, якая ўплывае на працэсы ўнутры краіны. Вот гэта ёсць? В пэўным сэнсе ёсць. Уся міжнародная палітыка, якую ладзіць офіс Светланы Ціхановскай, сама Ціхановская, аб'яднаны пераходны кабінет. Гэта важна, гэта ўплывае, гэта падтрымлівае беларускі парадак дня ў міжнароднай палітыцы, гэта ўплывае на пазіцыю краін захада адносна Беларусі. І верніце ўвагу, Лукашенко падчас кожнага свайго выступу амаль увесь час звяртаецца да так званых збегаў. Хаця здавалася, абсалютна там тэмы другія, там ніякага дачынення, некая нарада там, не ведаю, па прамысловасці, якая ўвогуле далёка ад палітыкі. Але Лукашенко ўвесь час кажа пра гэтых так званых збегах. Значыць, ён адчувае, што такі суб'ект існуе. Рэальны суб'ект, калі б ён быў нерэальны, то навошта б да яго звяртацца? Няма апазіцыі, і ўсё, як бы чаго пра яе гаварыць. А калі ён гаворыць, то ён, значыць, разумее, што
такі суб'ект ёсць, і гэты суб'ект пэўным чынам уплывае, можа, не наўпрост, можа, праз сродкі масавай інфармацыі незалежныя, праз пэўныя пазіцыі краін Захада, якія рэагуюць на прапановы беларускай апазіцыі ў замежжы. Таму уплыў ёсць, іншая справа, што ён цяпер невялікі, асабліва калі тычыцца ўласна унутрапалітычных працэсаў. Але гэтым усім займаюцца пералічаныя вамі структуры: офіс Ціханаўскай, аб'яднаны пераходны кабінет, магчыма, пэўныя іншыя структуры. А прычым тут каардынацыйная рада, як яна паўплывае на змену вось гэтай палітыкі? Яны будуць займацца сваім, калі будзе чым ім там займацца, а офіс АПК і астатнія будуць займацца сваім, як это было і як это ёсць і цяпер. Координаційна рада, як я разумею, будзе прадстаўляць розныя пласты, розныя слаі, розныя групы беларускай дыяспоры ў розных краінах. І таму чуць голас як бы шырокага спектру дэмакратычных сілаў, шырокага спектру беларускай грамадскасці ў замежжы, шырокага спектру беларускай дыяспоры. Вот гэта задача координацыйнай рады, пачуць гэтыя галасы і трансфармаваць яе ў некія канкрэтныя прапановы, якія можна прапанаваць і офісу Ціханаўскай, і пераходнаму кабінету, ну і наўпрост пры кантактах з некімі палітычнымі структурамі краін Захаду. То бок, у палітыцы не заўсёды як бы эфект бывае такі наўпросты, бывае апасрэдаваны. Ну і вот координацыйная рада — гэта такі апасрэдаваны ўплыў, апасрэдаваны эфект, які яна можа рэалізаваць, можа прапанаваць, можа рабіць. Ну, а зноў жа, тут шмат залежыць ад самой гэтай рады, ад яе дзеянняў. Можа быць. Дарэчы, і гэта зразумела, што ў спісах, якія пададзены на удзел у выбарах, безумоўна, няма нікога, хто сёння знаходіцца ў Беларусі. Я не выключаю, хутчэй за ўсё так і будзе, што з Беларусі людзі не будуць браць удзел у галасаванні, таму што гэта просто-напросто рызыкоўна і зразумела, чаму яны не будуць браць. І ўжо гучаць галасы такія, што не трэба вам тут у любым выпадку называць сябе протапарламентам, казаць пра тое, што вы будете прадстаўляць Беларусь, беларусаў, усіх беларусаў. Кажыце шчыра, вы прадстаўляеце эміграцыю беларусаў замежжа. Можа, так яно і ёсць, але гэта нешта мяняе ці не? Вот ці павінна неяк па-іншаму тады сябе пазіцыянаваць КР? Так, координацыйная рада прадстаўляе, калі казаць фармальна, беларускую дыяспору за мяжой. Але беларуская дыяспора за мяжой у значнай ступені прадстаўляе сёння даволі вялікую частку беларускага грамадства, якое застаецца ў Беларусі, даволі вялікую частку тых настрояў, якія выплюхнулі на вуліцы ў 2020 годзе. Таму апасрэдавана координацыйная рада ў пэўным сэнсе прадстаўляе дэмакратычную частку ў Беларусі. Не напроставую, не просто, а так ускосна, апасрэдавана. Такая сёння беларуская сітуацыя. Ну і на завяршэнне. Толькі што стала вядома, што Сейм Літвы не падтрымаў прапанову пазбаўляць віда на жыхарства беларусаў, якія, нібыта там занадта часта ездзяць на радзіму, дакладней больш, чым один раз на месяц. Ці чаканае заканчэнне гэтай сітуацыі, як вы лічыце, для вас вось асабіста, і як вы лічыце, ці будуць далейшыя спробы яшчэ неяк вось абмежаваць у правах беларусаў, якія знаходзяцца ў Літве?
Я мяркую, што вот сітуацыя пра беларусаў у Літве яна дынамічная, і яна пастаянна будзе ўзнікаць гэтая тэма, бо літоўская палітычная эліта адчувае пэўную пагрозу не столькі ад тых беларусаў, якія прыехалі ў Беларусь, колькі ад палітычнага беларускага рэжыму, і таму спроба прымаць нейкія захады, каб такую пагрозу нейтралізаваць. Тым больш напярэдадні выбараў, якія чакаюцца ў Літве, я думаю, што гэтая тэма будзе часткай перадвыбарчай кампаніі, яна будзе абмяркоўвацца з розных бакоў, будуць прапаноўвацца новыя захады і за і супраць. То бок палітычная барацьба ўнутры літоўскага грамадства, ўнутры літоўскай эліты по гэтаму пытанню будзе працягвацца, і гэта просто непазбежна. Так, тут просто дзеля інфармацыі прыйшла навіна про тое, што Дзярждэп ЗША заявіў пра недавер да беларускага ўраду з-за бяздзейнасці апошняга з нагоды рэпрэсій, якія здзяйсняліся ў Беларусі. З аднаго боку добра, канешне, з другого боку, як кажуць, не прайшло і 4 гадоў, як яны гэта прызналі. Тут смешна іншае. Белта паведамляе про гэта ж, про гэтую заяву Дзярждэпа, але я цытую: Дзярждэп ЗША звярнуў увагу на парушэнне правоў чалавека ва ўкраіне, піша Белта. Вот такая вось сітуацыя. Дарэчы, гэта заява Дзярждэпа што-небудзь зменіць увогуле у дачыненні да рэжыма, стаўлення, магчымасцяў, увогуле сітуацыю? Магчыма, гэта падштурхне той жа Дзярждэп да таго, каб прапанаваць кандыдатуру некага ці то спецыяльнага прадстаўніка ЗША па адносінах з Беларуссю ці адносінах з беларускімі дэмакратычнымі сіламі, таму што вось гэтае пытанне актуальнае, важнае, але завязла ў нейкіх зноў жа бюракратычных праблемах у саміх ЗША. Ці, магчыма, падштурхне да нейкіх іншых крокаў па падтрымцы беларускай дэмакратыі, беларускай апазіцыі, грамадзянскай супольнасці, незалежных медыяў, цяжка сказаць, але тое, што пытанне Беларусі ёсць у парадку дня Дзярждэпа, мне падаецца, это важна. Дзякуй вялікі. Такі экспрэс-аналіз падзеяў, якія адбываюцца ў Беларусі за яе межамі, мы атрымалі ад нашага шаноўнага госця, палітычнага аналітыка Валерыя Карбалевіча. Дзякуй, спадар Валерый. Яшчэ раз нагадываю пра просто необходимость подписываться на телеграм-канал Валерия Карбалевича. Пишется просто Карбалевич великими литерами, одним словом, и заходите, отрымливаете добрую аналитику. Ну и, безумовно, не забывайте про YouTube-канал Еврорада. Дякую великий, спадар Валерий. Живе Беларусь.